Эффективность деятельности установ культуры у агрогородках обмерковали удельники коллегии Головного управления идеологичной работы культуры и по справах молоди Гродзенского облвыканкама. Как было отмечено, не во всех районах сельские клубы работают с прибытком, а супрацовники формально подходят до организации культурно-массовых мероприятий. Юрий Корнелович, протягнем. На будаўніцтва аграгарадкоў дзяржавай былі затрачаны значныя фінансавыя сродкі. Разам з узвядзеннем жылья вырашалася пытанне сацыяльнымі аб'ектамі. Капітальны рамонт будынкаў сельскіх клубаў, набыццё сучаснага абсталявання павінна было стымуляваць культурных супрацоўнікаў да эфектыўнай працы. У сувязі з чым былі пастаўлены задачы наблізіцца да самаакупнасці такіх устаноў. Аднак, як паказалі праверкі, у асобных раёнах нічога не было зроблена. У нас ёсць такія раёны, як Мастоўскі, Берставіцкі, Лідскі, да якіх у нас ёсць пытанні. Такое негатыўнае кшталту, поэтому мы на іх і звернем увагу. Чаго яны тычацца? Калі на мерапрыемства заявляецца, што будзе там 70-80 чалавек, а прыходзяць 10-15, конечно, то это нас заставляе перш за ўсё глыбока задумацца аб тым, наколькі яны грамотна прадуманы, гэтыя мерапрыемства, наколькі яны цікавыя да гледачоў. Як выйсці на эфектыўную працу сельскіх клубаў? Спецыялісты адзначаюць, у першую чаргу неабходна маштабная рэкламная кампанія культурна-масавых мерапрыемстваў, якія праводзяць раёны. А да арганізацыі правядзення святаў і імпрэз далучыць не толькі работнікаў культуры, але і сілы і талент мясцовага насельніцтва. Своеасаблівым прыкладам такой работы можа служыць святкаванне галоўнага майскага свята Дня Вялікай Перамогі. Тэматычныя ўрачыстасці, якія пачынаюцца ад помнікаў і абеліскаў, у многіх населеных пунктах ладзяцца менавіта з удзелам мясцовых жыхароў. Дарэчы, на падтрыманне ў належным стане святых для кожнай беларуса месцаў акцэнтавалі ўвагу і ўдзельнікі нарады. Як прагучала, за ўсімі без выключэння такімі аб'ектамі павінна быць замацавана тое ці іншае раённае прадпрыемства ці установа. Сёння пераконваць кагосьці ў тым, што неабходна падтрымліваць парадак на тэрыторыі розных формаў увекавечвання памяці, няма ўжо такой неабходнасці. Ёсць такія раёны, дзе незначныя недахопы ўсё ж такі былі ў працы. Вось мы таксама пагаворым па гэтым пытанні. Усе недапрацоўкі, прагучала на нарадзе, у бліжэйшы час павінны быць выпраўлены. Праблемныя пытанні будуць знаходзіцца пад пільным кантролем абласных уладаў. А выкананні даручэнняў будзе заслухана справаздача на бліжэйшай калегіі Галоўнага управлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага аблвыканкама.